У цябе шмат хатніх спраў. А бывае такое, што цэлы твой дзень складаецца з адных толькі хатніх спраў. У мяне бывае, і такія дні мне асабліва не падабаюцца. Мы з вамі тут не проста так сабраліся, жанчына жанчыне дапамога. Давайте разам нарэшце утаймоўваць гэты быт, каб часу заставалася не толькі на тое, што трэба, але і на тое, што хочацца для сябе, што хочацца для грамадства, каб рабіць нешта не толькі для сваёй сям'і і свайго дома. Я асабіста падзялюся з вамі 3 спосабамі уладкавання часу, якія дапамагаюць мне, а вы, калі ласка, падзяліцеся сваімі ў каментарах. Ну і, як заўсёды, мы адкрыем з вамі Біблію, пачытаем і знойдзем там галоўны прынцып тайм-менеджменту. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, чакала вас тут цэлы тыдзень і цяпер гатовая абняць кожную. Вельмі люблю, калі мы збіраемся разам. Спадзяюся, вы не занадта занятыя, каб спыніцца, падсілкавацца, пагутарыць і павесяліцца. Гэта час, калі мы, жанчыны, можам быць блізка адна да адной, дзе б мы не знаходзіліся, і атрымаць асалоду, вынесці штосьці карыснае з гэтай сустрэчы, забраць з сабой новыя веды і адкрыцці. Сёння мы пагаворым на тэму важную для кожнай, як разумна выкарыстоўваць свой час. Актыўныя жанчыны ў росквіце сіл забіваюць свае дні пад завязку. Нават калі падаецца, што ў нас няма энергіі, усё роўна распісана кожная хвіліна. І сілы бяруцца, але часам з рэзерву. І пакуль мы можам сабе гэта дазволіць, мы так робім. Назавём гэта загружаным сярэднім узростам. Насамрэч, часта мы злоўжываем сваімі магчымасцямі і робім шмат лішняга, некарыснага, пустога, што выматвае нас і не прыносіць належнага плёну. У кожнай з нас ёсць пэўная колькасць часу на працягу дня, і я прапаную праводзіць яго разумна. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Што ты робіш цэлы дзень? Часам я чую такія пытанні, а часам я задаю сама сабе яго. У канцы дня думаю, што ж я сапраўды так мала зрабіла? Ці задумваліся вы, куды падзеўся ваш час? Будзем шукаць разам практычную дапамогу і падбадзёрваць тых, хто знаходзіцца ў загружаным сярэднім узросце. Жанчыны – гэта занятыя людзі. Многія з нас даглядаюць дом, клапоцяцца пра сваю сям'ю, мужоў, дзяцей. Іншыя працуюць яшчэ і па-за домам, на поўны або частковы працоўны дзень і ўсё яшчэ маюць тыя ж абавязкі, якія чакаюць іх дома. Мы падобныя да жанглёраў. Падкідваем адначасова 3 або больш прадметаў у паветра, і наша задача не дапусціць іх падзення. Рукі жанглёра ў пастаянным руху, ён напружаны, сканцэнтраваны, кантралюе ўсе прадметы адначасова, яго дзеянні тонка вывераныя, адзін неасцярожны рух, і ўсё развальваецца. Але часам гравітацыя сапраўды бярэ верх, і мячыкі выходзяць з-пад кантролю. Са мной такое здараецца, а з табой? Ці адчуваеш ты, што жанглюеш занадта шматлейкімі рэчамі ў сваім жыцці? Ці адчуваеш, што траціш большую частку сваёй энергіі на падбіранне мячоў, якія выпусціла? Ці падаецца табе жыццё стрэсавым? Сёння я хачу падзяліцца некаторымі ідэямі, якія дапамогуць нам быць лепш арганізаванымі і лягчэй спраўляцца са шматлікімі задачамі. Тое, што ты робіш цэлы дзень, вельмі важна. І вось 3 прапановы па арганізацыі часу. Першае. Расставіць прыярытэты ў справах на дзень. Шмат што з таго, што мы робім, варта таго, але не ўсё неабходна. Ты можаш разбіць усе справы на 3 катэгорыі. Адной партыі задач ты кажаш
Так, я зраблю гэта. Гэта тыя рэчы, якія трэба рабіць кожны дзень. Напрыклад, планаванне харчавання. Жанчыны ў большасці сем'яў нясуць адказнасць за тое, каб іх блізкія елі здаровую і смачную ежу. Таму я кажу так, я буду рабіць гэта кожны дзень. Плюс працоўныя абавязкі, калі ты маеш нейкую справу, акрамя хатніх. Іх нельга выкрасліць, згадзіцеся, нельга пазбегнуць. Складзі спіс рэчаў, на якія кожны дзень табе трэба казаць «так, я зраблю гэта сёння». Такім чынам, з самага пачатку мы выбіраем самыя важныя рэчы. Справы другога парадку – гэта тыя, на якія ты можаш адказаць «магчыма, калі ў мяне будзе час». Гэты адказ тычыцца заняткаў, якія можна перанесці на іншы дзень. Тое, што можа пачакаць, або для выканання чаго патрабуецца асобны дзень. Трэці адказ для спраў, якія не ўпісваюцца ў твой распарадак дня. Гэты адказ павінен гучаць так. Не, я не буду рабіць гэта сёння. Для мяне гэта самы складаны адказ. Ёсць людзі з унутраным гадзіннікам, а ў мяне такога няма, я не адчуваю часу. Часта спазняюся, часта бяруся за справы, якія не варта выконваць менавіта цяпер. І таму мне важна загадзя ацаніць перспектывы канкрэтнай справы. І калі варта сказаць ёй «не», трэба так і сказаць. Бо дзень не гумовы, у яго нельга напіхаць усё, і дрэннае планаванне можа стварыць мне ж дадатковыя праблемы. Таму, дарагая дзяўчынка, запомні 3 адказы на справы, якія ты будзеш рабіць або не рабіць гэтым днём. Калі коратка, то яны гучаць наступным чынам. Так, можа быць, не. Гэтая простая тэхніка дапаможа вызначыць прыярытэты на дзень, а мы пераходзім да другой прапановы па арганізацыі часу. Каб не марнаваць свой час, трэба мець рэгулярны распарадак дня для хатніх спраў і задач на працы. Ёсць рэчы, якія мы робім кожны дзень, мы ўжо называлі іх. Гатаваць ежу, прыбіраць са стала, мыць посуд. Далей ёсць хатнія справы, якія можна выконваць раз на тыдзень і наступны раз на месяц. У кожнага яны розныя. Ты можаш скласці спіс такіх спраў, а потым выбраць дзень для іх выканання. Ствары каляндар хатніх спраў. Калі планаваць задачы загадзя, ты можаш адчуваць сябе не такой загружанай і больш арганізаванай. Трэцяя парада – завесці для ўсяго свае месцы і трымаць усё на сваіх месцах. Ведаеце, ёсць такія дамы, як музеі, там заўсёды акуратна, чыста, парадак. А гэта не таму, што гаспадары круглыя суткі там прыбіраюцца, а таму, што ў іх для ўсяго ёсць сваё месца. Свая палічка, шуфлядка, коробачка, шафа ці што-небудзь яшчэ. Там нічога не кідаюць нядбайна на крэсла, на стол ці ў кут. Ці заўважаеш ты, што ў тваім доме кучы рэчаў, якія ніколі не прыбіраюцца? Ці ёсць у цябе неарганізаваная шафа, з якой выпадаюць рэчы? Магчыма, табе захочацца выдаткаваць час на арганізацыю такіх месцаў, прадумаць захаванне і акуратна прыбраць іх. І яшчэ адно пытанне. Ці ёсць у тваім доме рэчы, якія ты збіраеш, каб выкарыстоўваць калі-небудзь потым? Складзі такія рэчы ў асобную скрынку, закрый яе і напішы сённяшнюю дату. Калі за цэлы год ніводная рэч адтуль не спатрэбіцца, смела выкідвай коробку, не адкрываючы. Калі мой дом захламляецца, паўсюль ляжаць рэчы, мой узровень стрэсу павышаецца. А калі ўсё ў парадку, я адчуваю сябе спакайней. Калі ў цябе так жа, моя сяброўка, плануй час на раскладанне рэчаў па сваіх месцах. Так, упісвай канкрэтна яго ў свой план і рабі гэта рэгулярна. Быць жанчынай – дар Божы. Мы занятыя жанчыны, і нам вельмі патрэбна арганізаванасць. Спадзяюся, пасля гэтага выпуска вы расставіце свае прыярытэты, скажаце «так» важным задачам і не будзеце баяцца казаць «не» непатрэбным. Складзеце спіс сваіх штодзённых, штотыднёвых і штомесячных спраў. І будзеце акуратна раскладаць рэчы, каб ваш дом быў больш арганізаваным. А калі хтосьці спытае ў цябе, чым ты займаешся цэлы дзень, проста усміхніся і скажы, што ты занятая, але добра арганізаваная жанчына.
верить, той життя odчинить двері, той спознає безумовно, як з Христом життя цудовно. Odчини своє окенце, хай от серця пісня лється, той, хто Богу довіряє, мир Христа в житті спознає. Ах, як цудовно, що з небес лється дощ, ах, як пригоже, що земля проліски дарить. Сховалась сонечка за хмарку, ну і що ж? Про щастя, радость і любов з нас кожний мовить. Ах, як цудовно, що з небес лється дощ, ах, як пригоже, що земля проліски дарить. Сховалась сонечка за хмарку, ну і що ж? Про щастя, радость і любов з нас кожний морить. Протягни своє долоні, заспівай народній мові. Бог твою согреє серце, до Христа яно імкнеться. Ах, як цудовно, що з небес лється дощ, ах, як пригоже, що земля проліски дарить. Сховалась сонечка за хмарку, ну і що ж? Про щастя, радость і любов з нас кожний морить. Ах, як цудовно, що з небес лється дощ, ах, як пригоже, що земля проліски дарить. Сховалась сонечка за хмарку, ну і що ж? Про щастя, радость і любов з нас кожний морить. Хто в Христа повірить, той життя odчинить двері, той спознає безумовно, як з Христом життя цудовно. Odчини своє окенце, хай от серця пісня лється, той, хто Богу довіряє, мир Христа в житті спознає. Ах, як цудовно, що з небес лється дощ, ах, як пригоже, що земля проліски дарить. Сховалась сонечка за хмарку, ну і що ж? Про щастя, радость і любов з нас кожний морить. Ах, як цудовно, що з небес лється дощ, ах, як пригоже, що земля проліски дарить. Сховалась сонечка за хмарку, ну і що ж? Про щастя, радость і любов з нас кожний морить. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы паразмаўлялі пра занятасць і паспрабавалі эфектыўна арганізаваць свой дзень. Быць лянівымі, канешне, кепска, але варта сцерагчыся і іншай крайнасці. Настолькі быць паглынутай працай, што ты не можаш расслабіцца і атрымаць асалоду ад адпачынку, які прадугледзеў для нас Бог. Сёння я зноў хачу абмяркоўваць гісторыю пра тое, як сёстры Лазара прымалі ў гасцях Ісуса. Мы гаварылі пра яе ўжо не адзін раз, але яна ўсё яшчэ не адпускае мяне і хочацца разгледзець і ўбачыць у ёй новыя дэталі. Нагадаю кароткі змест эпізода, апісанага ў Евангеллі. Ісус Христос наведаў дом сваіх сяброў, сясцёр Марфы і Марыі і іх брата Лазара. Ісус там вучыў сваіх паслядоўнікаў. Марыя сядзела разам з гасцямі і слухала яго. А Марфа была моцна занятая падрыхтоўкай.
У яе не было часу слухаць госця. Яна паскардзілася Ісусу на тое, што Марыя пакінула яе рабіць усю працу. Яна хацела, каб Ісус сказаў яе сястры пайсці і дапамагчы Марфе. Шчыра кажучы, я спачуваю ёй, магу сабе ўявіць, што яна адчувала. У яе дома быў важны госць. Чалавек, які заслугоўваў каралеўскага абыходжання. Вядома, гэта патрабавала падрыхтоўкі і дадатковай працы. А сястра і не думала дапамагаць ёй. Яна сядзела і слухала. Але, калі Марфа паскардзілася, Ісус сказаў: «Марфа, Марфа, ты клапоцішся і турбуешся пра многае, а патрэбна толькі адно». Марыя выбрала добрую частку, і яна не адымецца ў яе. Я ўяўляю Марфу і нават сябе на яе месцы, якая бегае па хаце, адчуваючы ўсё большы ціск, усё большую адказнасць і большую крыўду, злосць на сваю сястру. У той культуры жанчыны ў асноўным займаліся домам, не хадзілі на працу. Але і дома працы было больш, чым у нас цяпер. Не тое, што пральнай машыны, нават праточнай вады не было. Але, верагодна, жыццё не было такім стрэсавым, як у сучаснай жанчыны, якая мае паўнавартасную працу па-за домам, адначасова адказвае за вядзенне гаспадаркі і выхаванне дзяцей. Цікава, што б Ісус сказаў сённяшнім Марфам. Магчыма, тое самае. Ці азначае гэта, што не трэба клапаціцца пра быт, камфорт, матэрыяльныя рэчы? Вядома, не. Я ўпэўненая, што Ісус ацаніў тое, што Марфа клапацілася пра яго патрэбы. Але пытанне ў тым, што яна рабіла больш, чым было патрэбна. Перастаралася, не спынілася своечасова. Гэта пытанне асабістага выбару. Бог ніколі не хацеў, каб мы хваляваліся і засмучаліся з-за такіх рэчаў. Так, клопат пра гасцей патрэбны, але ў меру. Настолькі, наколькі ты можаш пастарацца і пры гэтым не знясіліцца. Разлічы свае сілы, не стаў высокую планку, не рабі больш, чым дазваляюць абставіны. Фізічнае не павінна забраць на сябе ўсё, пакідай час і сілы на больш важнае, духоўнае. Яно асноўнае. Калі прымяніць прынцып 3 пытанняў, якія мы разбіралі ў пачатку праграмы, то духоўнае развіццё павінна атрымліваць ад нас штодзённы адказ: «Так, я буду рабіць гэта». Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У гэтай гісторыі ёсць моцнае пасланне для жанчын сёння, асабліва для жанчын, якія знаходзяцца ў загружаным сярэднім узросце, прыблізна ад 19 да 45 гадоў. Яны поўныя энергіі, часта знаходлівыя, творчыя, актыўныя, спраўляюцца з многімі рэчамі адначасова. Памятаеце, мы называлі іх сёння жанглёрамі. Для іх усё важна, яны хочуць усё паспець і пры гэтым рабіць усё якасна, атрымліваць максімальны вынік, не выраніць ніводзін шарык. Яны нагрувашчваюць сябе заданнямі і адказнасцямі, як Марфа, шмат чакаюць і таму шмат хвалююцца і перажываюць. А пасланне такое: калі тваё жыццё поўнае клопатаў і засмучэнняў, табе трэба уважліва слухаць, што кажа Ісус. А ён кажа, што ты павінна зрабіць выбар і часам адмовіцца ад многіх рэчаў, якія напаўняюць тваё жыццё, усіх адразу, і выбраць толькі адну, самую важную. Што ж гэта за рэч? Ісус даў адказ сваім вучням, і мы чытаем яго ў Евангеллі ад Яна 4:34. «Мая ежа ў тым, каб выканаць волю таго, хто паслаў мяне, і скончыць яго справу». Выканаць тое, што ад цябе хоча Бог. Ці разумееш ты, дарагая дзяўчынка, якое заданне табе дае Бог на гэты канкрэтны момант твайго жыцця? У той дзень, калі Ісус наведаў Марыю і Марфу, адзінае, што трэба было зрабіць, гэта сядзець і слухаць яго. Такой магчымасці больш не будзе, і Марфа прапусціла яе. Там быў сам Сын Божы. Ён прыйшоў да яе ў дом, гатовы прысвяціць ёй свой час і ўвагу. Але замест гэтага Марфа выбрала хатнія справы. Калі мы вырашаем, што самае важнае ў нашым жыцці гэта Бог, мы не страчваем нічога больш важнага. Усё, што нам сапраўды патрэбна, ён прыкладае ў свой час.
У доказ распавяду вам 2 рэальныя жыццёвыя гісторыі. Эльміра была маладой, разумнай, адоранай і добраадукаванай хрысціянкай. Яна шукала Божай волі ў сваім жыцці і пасля каледжа адчула, што Бог кліча яе працаваць у хрысціянскай арганізацыі на поўны працоўны дзень. У яе былі іншыя перспектывы, але яна паслухалася і служыла яму так некалькі гадоў. Потым яна сустрэла выдатнага хрысціяніна і выйшла замуж. Дзеля сваёй сям'і яна кінула працу ў хрысціянскай арганізацыі. Некаторыя людзі палічылі, што яна здрадзіла свайму пакліканню і замест служэння Богу закрылася дома з дзецьмі. Але цяпер, калі дзеці выраслі, навакольныя зразумелі, што гэта і быў Божы план на яе жыццё. І яна не сама так вырашыла. Эльміра заўсёды адчувала, што Бог хоча, каб яна прысвячала час і ўвагу ў першую чаргу свайму дому і сям'і. Яе дзеці сталі дабраславеннем для многіх людзей. Яны служаць Богу, у тым ліку і ў той жа арганізацыі, дзе спачатку працавала іх маці Эльміра. А цяпер гісторыя пра Марыну. Яна таксама з маладосці пайшла працаваць у хрысціянскую арганізацыю і служыць там ужо шмат гадоў. Яна не замужам, таму можа цалкам прысвяціць сябе працы, якая ёй вельмі падыходзіць і падабаецца. І тут знаходзяцца крытыканты, якія лічаць, што яна занядбала асабістае жыццё, упускае кар'ерныя магчымасці, бо заробак у арганізацыі вельмі нізкі. Калі яна згадзілася там працаваць, то адразу ж зразумела, што не зможа ніколі мець машыну, купіць дом, працягваць адукацыю або паехаць на адпачынак за мяжу. Але гэтыя людзі не бачылі Божых планаў для Марыны. Усе гэтыя пералічаныя рэчы прыйшлі ў яе жыццё. Нягледзячы на тое, што яна ніколі не зарабляла шмат, ёй прадастаўлялі аўтамабілі. Цяпер у яе ёсць дом, яе запрасілі на вучобу за мяжу, і за час сваёй працы яна наведала больш краін свету, чым могуць сабе дазволіць многія багатыя людзі. Эльміра і Марына слухалі голас Бога і дазвалялі яму паказваць тое адзінае, што ім было патрэбна на кожным этапе іх жыцця. Ці заглушае мноства спраў у тваім жыцці Божы голас? Бывае такая загружанасць, што ў цябе нават няма часу маліцца. Адзін чалавек сказаў: «Я так заняты, што ў мяне няма часу не маліцца». Прыходзячы да Бога, мы просім Яго паказаць нам важнае, дапамагчы расставіць прыярытэты, адмовіцца ад непатрэбнага і ўрэшце рэшт зразумець, што менавіта Ён хоча ад нас. Патраціўшы час на малітву, мы эканомім яго, адкідаючы непатрэбныя справы. Давайце ж зараз разам памолімся. Дарагі Господ, Ты стварыў зямлю і ўсё, што на ёй, такім упарадкаваным чынам. Ты Бог вялікай сілы і мудрасці, Ты Бог парадку. Таксама Ты стварыў нас для працы. Яшчэ першаму чалавеку Адаму Ты загадаў даглядаць і апрацоўваць зямлю. І мы дзякуем Табе за працу, якую Ты нам даў, кожнай сваю, камусьці догляд за дзіцёнкам, камусьці догляд за агародам, камусьці маляванне карцін ці працу ў офісе ў шумным горадзе. Часам, Божа, мы занадта занятыя і занадта трывожныя. Мы губляем сілы, адчуваем сябе перагружанымі, таму што так шмат трэба зрабіць, і мы не ведаем, ці зможам усё гэта зрабіць. Супакой нас, Божа. Дапамажы думаць пра Цябе ў гэтыя мітуслівыя моманты. Мы прызнаём, што ў нас няма сіл зрабіць усё гэта і просім Цябе дапамагчы. Падкажы, што ёсць самае важнае для мяне цяпер, і дапамажы фокусавацца на Табе. Дзякуй, што адказваеш на нашыя малітвы і любіш нас. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вучымся арганічна выкарыстоўваць час. Раніца пераходзіць у дзень, ён пераходзіць у вечар. І так кожны дзень усе мы жывём, маючы аднолькавую колькасць часу. Яго не больш у багатых у сутках і не менш у бедных, усім пароўну. І нам важна навучыцца мудра праводзіць гэты час. Паслухаем трапны верш Анатолія Вярцінскага.
Абрастаем паперамі, рэчамі, абавязкамі, звычкамі, стрэчамі, абрастаем болямі, охамі, як валун абрастае мохам, абрастаем мохам абставін, абрастаем даўгамі, хвастамі, абрастаем як бераг кустамі. Дзе чужое, дзе наша, пытаем, дзе расцём, а дзе абрастаем. Мы пытаем. Гэта няпроста. Абрастанне адрозніць ад роста. На душы маёй шчэць густая. Адчуваю, ідзе абрастанне. Адчуваю, ідзе абрастанне. Ды спыніць яго я не ў стане, а, быць можа, спыніць я ў стане? Можа, ўзяць ды ўзняць паўстанне? Можа, ўсёю першаасноваю абудзіцца па-вясноваму? Жыць, пачаць са старонкі новай, яшчэ чыстай, зусім вясновай. Толькі як жа мы паўстанем, калі кожны міг абрастаем, расстаемся з самімі сабою, нехта з боем, а нехта без бою. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, я не разлічваю, што клопатаў у маім жыцці стане менш. Наадварот, свет развіваецца, падкідае нам новыя заданні, а мы абрастаем імі. Таму сапраўды важна практыкаваць тое, што мы сёння адкрылі. Своечасова адкідаць клопаты і глядзець на Ісуса. Калі ў грудзях пачынае казытаць трывога, зрабі глыбокі ўдых і памаліся. Бог чакае, каб пачуць тваю просьбу і дапамагчы табе. Таксама дзеліся з намі, дарагая дзяўчынка, тым, што цябе турбуе. Мы будзем абавязкова маліцца. Пішы на e-mail womenofhopebell у адно слова @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Заходзь за падтрымкай і натхненнем у тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Я, Тацяна Немчанінава, радая, што мы паднялі такую тэму сёння. Гэта быў важны напамін і для мяне ў тым ліку. Спадзяюся на хуткую сустрэчу. Божых дабраславенняў, мае дарагія жанчыны надзеі. И ты полюбил меня.
смех.